Вітаю вас, мае шановныя сябры, на канале Вохра-сервіс. Свяйкіну мана брангус другей і Вохра-сервіс канала. Шановныя, віншую вас з навагоднімі святамі. Віншую вас з наступленнем нашага наступнага сезону жыццядзейнасці 2025. Жадаю вам моцнага здароўя, шчасця і дабрабыту. Жадаю вам, каб вы непахісна і няўхільна знаходзіліся на шляху дасягнення сваіх сакральных мараў і мэтаў. Думаю, што кожны з нас ужо падводзіў у сваім розуме вынікі мінулага года. Разважаў над тым, якія былі ўдачы, якія былі няўдачы. Шановныя, жадаю вам, каб пазітыўная энергетыка мінулага года перанеслася ў новы год, а няўдачы засталіся ў мінулым. Для мяне мінулы год апынуўся даволі ўдалым. Па-першае, мне ўдалося сарганізаваць сваё працоўнае месца ў кірунку рамонта ноутбукаў. Удалося набыць даволі нядрэнны пакет абсталявання і расходнікаў. З улікам таго, што з'явілася інфрачырвоная паяльная станцыя, мікраскоп, прафесійны асцылограф Рыгол, лабараторны блок сілкавання, 3 паяльныя станцыі і так надалей і надалей. Я зараз не буду паказваць усё тое, што было набыта за мінулы год. Адзначу, толькі з Аліэкспрэс да мяне прыехала каля 100 пасылак. А яшчэ я набываў рэчы ў Адэсе, яшчэ я набываў рэчы тутака ў Літве. Па-другое, мне ў мінулым годзе ўдалося аднавіць свой YouTube канал пасля 4гадовага перапынку, звязанага з вымушанай міграцыяй з Беларусі ў Літву. Па-трэцяе, у мінулым годзе мне ўдалося запусціць працэс падвышэння ўласнага прафесіяналізму. Я стаў удзельнікам платных навучальных курсаў і атрымаў доступ да каля сотні унікальных відэаматэрыялаў, прысвечаных алгарытмам і чарговасцям узняцця тых ці іншых сігналаў на навучальных платах, на платформах AMD ці Intel і шмат чаго іншага. Карацей, поспехаў вам, шановны мае, і няхай вашыя дэвайсы жывуць вечна. А тэмай нашага сённяшняга відоса з'яўляецца магільнік хатніх ноутбукаў. Паехалі! Тутака на маім сервісным стале ляжаць 3 новаспечаныя падбіранцы. Малы, сярэдні і вялікі. Напэўна, 14 дзюймаў, 15 і 17 дзюймаў. Lenovo, Asus, Acer. Падбіранцы гэта азначае, што жыхары вільні нейкім чынам забракавалі гэтыя апараты і выкінулі іх у сметніцу. І яны там былі падабраныя. Але ж схема, якім чынам яны трапляюць да мяне, змянілася. І зараз я пра гэта распавяду. І наступіў момант узгадаць, што на канале ёсць сленгавы слоўнік, і дадаць у яго яшчэ адно слова, якое прагучала ў папярэднім відосе. Сцябайка. Пад словам сцябайка мы будзем разумець кароткае апавяданне ў вольнай форме з элементамі гумару ці сцёбу. Значыць, байка плюс сцёб атрымліваецца сцябайка. Ну. Раней, каля года назад, мне даволі часта патраплялі падобныя падбіранцы. Але ж зараз сітуацыя кардынальна змянілася. І звязана гэта з тым, што у Літве з'явілася шмат пунктаў прыёму радыёэлектронных плат. Калі уявіць сабе усю індустрыю па вывозу смецця,
па сартыроўцы, па перапрацоўцы, то можна уявіць гэта як аграмаднага кіта, а мо і як кітовую акулу. І, як вядома, гэтых вялізных істотаў суправаджаюць заўсёды рыбы-прыліпалы. Кантэйнеры са смеццем тое ж самае. Іх абкружаюць людзі, якія там нешта шукаюць, здабываюць, потым здаюць у пэўныя пункты і маюць з гэтага нейкія еўрацэнты, якія ператвараюцца ў еўры. Дык вось, уявіце сабе, што смеццявозы нашай кампаніі у буднія дні пачынаюць выязджаць на маршруты ў 5 гадзінаў раніцы. І да моманту прыезда на першыя кропкі атрымліваецца, што кантэйнеры ўжо ўсе перарытыя. Калі раней я каля кантэйнераў мог знайсці ноутбучны партфель і ў ім знаходзіўся забаркаваны карыстальнікам ноутбук, то зараз такое патрапляецца вельмі зрэдку. Такія прамысловікі з'яўляюцца складнікамі цэлай экасістэмы. Як вядома, у прыродзе кожная экасістэма рэч гарманічная. Напэўна, ад іх ёсць нейкая карысць, і так ужо сходу іх паразітамі можа і не назавеш. Збіраюць пластыкавыя бутэлькі, алюмініевыя банкі, яны збіраюць метал, яны збіраюць тыя ж самыя радыёэлектронныя платы, здаюць іх у пэўныя пункты і дапамагаюць сарціраваць смецце. Але ж, тым не менш, іншым разам яны гэта робяць няхайна, пакідаюць пасля сябе бардак, які нам прыходзіцца шуфляваць, і яны нас гэтым раздражняюць. Па-другое, зразумела, што яны не плоцяць падаткі, не з'яўляюцца паўнавартаснымі удзельнікамі эканомікі краіны, і з гэтага пункту гледжання яны, канешне, паразіты. Я не буду даваць нейкую этыка-маральную адзнаку падобным прамыславікам, бо сярод іх ёсць людзі розныя, ёсць проста гультаі, якія не жадаюць жыць па нейкіх сацыяльных стандартах краіны. Але ж таксама ёсць і інваліды, якія не могуць усталявацца на больш-менш нармальную працу. Ёсць таксама пенсіянеры. Невысокая пенсія вымушае іх шукаць нейкія дадатковыя спосабы прыбытку. Дарэчы, іх справа патрабуе пэўнай дысцыпліны. Гэта ж трэба уставаць ноччу і выходзіць на промысел. Яны нават выкарыстоўваюць паміж сабой семафорную азбуку. Гэта азначае, што на ручкі кантэйнераў яны павязваюць кавалкі тканіны ці пакетаў, паведамляюць, можа, сваім калегам, можа, сваім кампаньёнам, а можа, сваім канкурэнтам, што вось гэтыя кантэйнеры, яны ўжо перагледжаныя. І з цягам часу мне стала зразумела, што калі я хачу, каб на маім стале з'яўляліся ноутбукі, мне трэба нейкім чынам з імі дамаўляцца. І вось аднойчы каля кантэйнераў я убачыў мужчыну пенсійнага ўзросту. Дагэтуль я яго ўжо таксама бачыў і ведаю, што ён капаецца па кантэйнерах, але ж у гэты раз ён стаяў каля сваёй нязменнай тачкі на калёсах з гіпермаркета, наверсе ляжаў ноутбук і ён нешта там па ноутбуку дзёл. Па плаце, вось так, па акумулятару. Ну я тады яшчэ падумаў, господі, зараз акумулятары як рване. І ўвогуле пасля такога відовішча сэрца сэрвісніка аблілася крывёй. Што ж ты робіш?
Я зразумеў, што настаў момант, калі мне трэба паспрабаваць дамовіцца. Я падышоў да яго, сказаў, што ўмею рамантаваць ноўтбукі, і каб ён тыя ноўтбукі, якія знойдзе ў кантэйнерах, прыносіў мне. Я буду іх выкупаць па 5 ці па 10 еўра. І вось аднойчы, калі мы праз тыдзень прыехалі на гэтую кропку, ён ужо стаяў і чакаў мяне. І паказаў мне першы ноўтбук. Кошт ноўтбукаў в гэтым выпадку я вызначаю наступным чынам. Усё залежыць ад года ноўтбука. Я гляджу на корпус, гляджу на тое, ці здымны акумулятор, ці ён не здымны. Таксама гляджу на USB-порты. Калі яны 2.0, я даю 5 еўра. Калі у ноўтбуку ёсць порты USB 3.0, значит ён больш сучасны, больш свежы па году, я даю яму 10 еўра. Неважна, ці няспраўны ноўтбук, ці пабіты, ці ён спраўны. І такім чынам мы дамовіліся з Мішаняй, менавіта так я яго назваў, аб супрацоўніцтве. Я стаў дылерам для яго, а ён для мяне пастаўшчыком. І вось гэтыя 3 апараты менавіта ад Мішані. Няхай ён да пары да часу застаецца для вас інкогніта. Ну, шаноўныя, хопіць ужо гэтых прамоваў. Давайте брацца за працу. Таму я бяру верхні першы ноўтбук. Гэта у нас Lenovo ад Мішані. І мы зараз будзем глядзець, у якім ён стане, спраўны ці не. І паспрабуем даведацца, чаму гэты ноўтбук быў забракаваны і выкінуты ў сметніцу. І я яшчэ не ведаю, што ў мяне ў гэтым відосе атрымаецца. Ці паўнавартасны нейкі рамонт, ці проста праверка знойдзенай тэхнікі і прафілактыка. Паехалі! Праводзім знешні агляд. Значыць, на верхняй вечцы ёсць нашлёпкі. Нашлёпкі ў выглядзе сэрцайкаў кажуць нам пра тое, што ноўтбукам карысталася асоба жаночага полу. Элементарна, Ватсон. Ножкі ўсе выдраныя. Таксама адсутнічае налепка з мадэллю ноўтбука. Значыць, нам прыйдзецца гугліць і выяўляць мадэль. Замызганы дысплей. Фу. Клавіатура таксама замызганая. О, гляньте. А у нас выдало, што на акумулятары 5% зараду. Значыць, у прынцыпе, ноўтбук павінен быць спраўны. Ёсць надзея, значыць, ужо матрыца у нас працуе. Ну, тачпад механічна не пашкоджаны. Бачна, што карысталіся вось так, працёрлі фарбу. Вось такая вось якасць фарбавання сучасных ноўтбукаў. Фу, Lenovo. І тут таксама зацёртая клавіатура. Напэўна, гэта кажа пра тое, што на ноўтбуку гулялі. Што датычыцца расколіны на корпусе, значыць, думаю, што гэты ноўтбук ужо разбіралі. Падчас разборкі выламалі вось гэтую пластыковую перамычку, а яна вельмі важная, бо яна дае жорсткасць корпусу ў раёне згінання пятлі. І гэтая перамычка выламана, і атрымліваецца, што вельмі хутка, і корпус у гэтым месцы раскалоўся. І у нас вось такая фігня атрымліваецца. О, она уже есці просіць. Зараз давайте з вами паспрабуем уключыць ноўтбук пры дапамозе лабараторнай крыніцы сілкавання. Паехалі! Подключаем ноўтбук да ЛБС. І подаем напругу. Бачна, што спажыванне у нас 0,9 ампера. Хутчэй за ўсё, акумулятор у нас пайшоў падзараджацца.
Паспрабуем уключить ноутбук. От, з'явіўся лагатып. І што далей? Пачало круціцца кола пампоўкі. Лагатып у нас знік, а кола працягвае круціцца ўжо хвіліну 7-8. Я думаю, што гэты ноутбук выкінулі з-за таго, што ў яго нейкія праблемы з накапляльнікамі. Просто зляцела аперацыйная сістэма. Давайте з вами зараз зробім наступнае. Выключым яго і паспрабуем увайсці ў BIOS. Для гэтага у Lenovo IdeaPad ёсць сакрэтная кнопка. Трэба ўзяць булаўку і націснуць на гэтую кнопку. Націскаем. Ну, уваходзім у BIOS. Enter. Гэта затык. У меня такое адчуванне, што рэжым хуткай загрузкі вінды не дае нам патрапіць у BIOS. Трэба разбіраць ноутбук. Напэўна, скіну я BIOS да заводскіх наладаў, адключыўшы батарэйку. А таксама трэба даставаць носьбіты, адключаць ад платы. Не ведаю, што там, можа там SSD, можа HDD, а можа і тое, і другое. І потым паспрабуем усё ж такі загрузіцца з флешкі. Усе шрубікі мы будзем складаць у спецыяльны латок. Гэта скрыня ад цукерак. І я наклеіў неадымавыя магніты. Адчыняем ноутбук. Звычайны HDD Toshiba на 1 терабайт. Год вытворчасці ноутбука, я так разумею, 2018. Адшчапляем акумулятор. Готово. Хацелі мы скінуць BIOS. Давайте гэта зробім. Дарэчы, што у нас з зарадам батарэйкі CR2032. Таксама яна 2018 года. Яшчэ не мянялася. Так, тут у нас чырвоны. 3.05. Вы паглядзіце, батарэйка яшчэ з добрым зарадам. Адключаем батарэйку. Оп. Будем лічыць, што BIOS скінулі. Я спецыяльна не карыстаюся рознымі шрубакрутамі. Рукі яны больш адчувальныя, таму ўсе гэтыя адвёрткі акумулятарныя, тыпа Xiaomi, іншыя мне не патрэбны, не люблю іх. Я люблю ўсё рабіць уручную, калі рукамі, пальцамі дакладна адчуваю сілу заціскання. Асобна потым на тэставым стэндзе праверым гэты HDD на прадмет бэдаў. І тутка у нас стаіць SK Hynix на 128 гигабайт. Чэй за ўсё, вось гэта і ёсць праблема, за якой ноутбук апынуўся у сметніцы. Давайте з вами паспрабуем усё ж таки запусціць ноутбук пасля скідвання BIOS. Нейкая бурда адбываецца. Значыць, у BIOS мне пакуль што не ўдалося увайсці. Мы патрапілі у меню загрузкі і ставім Windows Live 10. Enter. Походу, што правы USB порт дохлы. Тачпад таксама не працуе. Першая інфармацыя. У нас усталяваны AMD Ryzen 5 2500U. 4 гигабайты аператыўкі. Адчынім AIDу. Модель запамінаем Lenovo IdeaPad 330S 15R. Відеоадаптер AMD Radeon Vega 8. Зараз на акумуляторы 24% і ступень зношанасці 55%. Гэта азначае, што акумулятор у нас даволі ўжо дохлы.
Ніякай маніпуляцыі пакуль што не дазволілі нам патрапіць у BIOS, значыць вы маем SSD SK Hynix. І, шаноўныя мае, паводзіць сябе ноутбук нейкім цудакаватым спосабам. Я не магу увайсці у BIOS ні адным з магчымых спосабаў. Вось што адбываецца. Значыць, націскаю збоку кнопку ўваходу ў BIOS. Фактычна BIOS Setup павінна нам адчыніць. Але ж, калі мы націскаем Enter, у нас з'яўляецца boot-меню. Ну, глядзіце, што ў нас атрымліваецца. У BIOS мы патрапіць не можам. Што б мы не націскалі, у нас з'яўляецца boot-меню. Значыць, у праграме AIDA тып BIOS не вызначаны, дата не адпавядае 2018 году. Адсюль я раблю выснову, што хутчэй за ўсё у нас нейкія праблемы з BIOS і яго трэба прашываць. Таму разбіраем ноутбук і будзем выпаиваць. Як гэта файна, калі ў сеціве знаходзіцца назапашаны непасільнай працай чалавечы калектыўны розум. Гэта эканоміць шмат часу. Дык вось, на адным з форумаў я прачытаў, што ў чалавека на гэтай мадэлі Lenovo IdeaPad 330S была тая ж самая праблема. Ён аніякім спосабам не мог патрапіць у BIOS. Прашыўка BIOS яму не дапамагла, а патрапіў ён у BIOS праз меню аднаўлення аперацыйнай сістэмы. Lenovo, мы лёгкіх шляхоў не шукаем. Уключаем ноутбук. Пайшла падрыхтоўка аўтаматычнага аднаўлення. Чакаем, цярпліва чакаем. Надалей пачалася дыягностыка кампутара. Значыць, аперацыйная сістэма не здолела загрузіцца і з'явілася меню аўтаматычнага аднаўлення. Дарэчы, шаноўныя, а тачпад у нас у гэтым меню працуе. Значыць, праблема была нейкая праграмная. Тутака мы націскаем дадатковыя параметры. Надалей трэба націснуць пошук і выдалення няспраўнасцей. Дадатковыя параметры. Надалей параметры ўбудаванага па UEFI. Перазагрузіць. І вуаля! Перед нами BIOS, ё-моё! Который раз я уже загрузился с флешки. И что я хотел вам показать. Проверим SSD Hynix на справность. Crystal Disk Info. Значит, бачим, что здоровье у нас 0. Hard Disk Sentinel. Так само бачим, что здоровье SSD-шки 0. Ну і вось, шановная, якую жудасную картину выдае Victoria. Значыць, фактычна жывых сектараў няма, а калі націснуць на смарт, бачна, што адсотак ізносу 135 і пазначана чырвонай кропкай. Карацей кажучы, SSD SK Hynix падох. Што я надалей хочу зрабіць? Я хочу разабраць гэты ноутбук, усё пачысціць, памяняць тэрмаінтэрфейс, падкінуць спраўны SSD і усталяваць на яго Windows. І паглядзець, як будзе паводзіць сябе ноутбук. Паехалі!
Что я хочу сказать про плату? Яна маленечкая, як у планшета. Вось тут у нас знаходится уласна Ryzen 5 комбайн, відэачып і відэапамяць у нас не распаяная. Гэта азначае, што ноутбук мае убудаванае ў працэсар відэа. На гэтым баку распаяныя чипы аператыўнай памяці, на іх маркіроўка SEC, яны з вытворчасці Samsung. Вось тут была заводская пломба, гэта азначае, што плата ні разу не здымалася з корпуса. Таксама гэта бачна па заводскому нанясенню тэрмапасты роўным прамакутнікам. Вось такім чынам, шаноўныя мае, склалася гісторыя гэтага падбіранца ад Мішані. І зараз гэты глюкабук Lenovo IdeaPad 330S 15R адчувае сябе значна лепей. Асноўнай праблемай гэтага ноутбука быў SSD SK Hynix. Ён проста падох. Таму яго выкідваем у сметніцу. Таксама, узгадаю, у ноутбуку не працаваў правы USB-порт. Праблема была ў тым, што адзін з піноў дата-каналаў быў проста прадаўлены ўнутр пластыкавай калодкі. Вырашылася праблема адгінаннем гнуткага піна стаматалагічным зантом. Праблема з тачпадам увогуле, як апынулася, не была праблемай. На драйверах Windows 10 тачпад файна запрацаваў. Што мы маем на выхадзе? Матрыца ноутбука 15,6 дюймаў. Яна Full HD. Што вельмі мне спадабалася. Усталяваны на ім працэсар Ryzen 5 2500U. Тактавая чышчыня 2000 МГц. У рэжыме Turbo Boost можа разганяцца да 3600 МГц. Але ж толькі не на гэтым ноутбуку з-за сістэмы ахладжэння. Яна скупердзяйская.
Сам працэсар чатырохядравы, мае 8 потокаў, а таксама ўбудаванае графічнае ядро. Дыскрэтнай відэакарты на гэтым ноутбуку не распаяна. Пад Windows Live там былі лічбы 91 градус Цельсія. Гэта з улікам таго, што на працэсар нанесена тэрмапаста з фазавым пераходам, вы ўсё бачылі самі. А да гэтага я першапачаткова намазаў MX4. Дык вось, на той тэрмапасце працэсар разаграваўся до 96 градусаў Цельсія. Пры ўсім тым, што максімальна дапушчальная тэмпература працэсара 105 градусаў. А вось калі з сайта Lenovo у аўтаматычным рэжыме на ноутбук быў усталяваны драйвер ад вытворцы, атрымліваецца, што працэсар у стрэс-тэсце AIDA 64 грэецца недзе 82, максімум 83 градусы Цельсія. Вышэй награвацца яму не дае вентылятар і драйвер, які кантралюе чышчыню працэсара. Адпаведна, недзе прыблізна 2700 МГц, 3000 МГц. Болей амаль што не бывае. Дарэчы, вінда усталявалася на ноутбук вельмі хутка і без праблемаў. Усе драйверы былі усталяваныя з афіцыйнага сайта Lenovo у аўтаматычным рэжыме, нават пры дапамозе спецыяльнай праграмы, якая таксама на сайце Lenovo, удалося абнавіць BIOS. Але ж пасля гэтага праблема з тым, што праз кнопку ўваходу ў BIOS на гэтым ноутбуке нельга ўвайсці, яна засталася. Чаму такая дрэнная фарба? Lenovo. Які сэнс увогуле гэтай кнопкі ўваходу ў BIOS, калі пры яе дапамозе ў BIOS нельга ўвайсці? У BIOS можна ўвайсці толькі праз меню Recovery. Lenovo. Калі вы ўжо перастанеце скупердзянічаць адносна сістэмы ахаладжэння? Зноўкі, калі б трошкі гэтую сістэму зрабіць з большым цеплаадводам, то працэсар мог бы працаваць на максімальных уласцівасцях рэжыма Turbo Boost 3600 МГц. З такой сістэмай ахаладжэння гэтага не адбываецца. Lenovo. У ноутбуку распаяна 4 гигабайта DDR4 памяці, якая працуе на чышчыні 1200 МГц. Увогуле, корпус ноутбука даволі хліпкі. Вось тутыка была расколена, якую мы залаталі. Такі вось існуе касяк інжынераў, што яны адтуліну для USB-порта зрабілі менавіта ў месцы, дзе згінаюцца петлі. І вось менавіта вось гэтая частка корпуса, яна адчувае на сабе максімальную нагрузку пры згінанні. І вось зразумела, што вось такі інжынерны недахоп, і вось з'явілася такая расколена. Калі б гэтая адтуліна для USB-порта была недзе б збоку, то гэта месца было б больш моцным, і такіх бы наступстваў не было. Інжынеры Lenovo. Фу! І тым не менш, хочу сказаць, што гэты ноутбук трохі пераўзышоў мае чаканні. Як мяне даставалі гэтыя яго першапачатковыя глюкі, так зараз ім карыстацца даволі прыемна. На ютубе ролікі Full HD 60 кадраў у секунду ён круціць без тармазоў, без праблемаў. Зразумела, што гэта далёка не гульнёвы ноутбук, і зразумела, што асабліва больш-менш сур'ёзныя гульні на ім проста не пагуляеш. Усё навешана на адзін чіп. Усё навешана на працэсар. Канешне, у дадзены раз не атрымалася нейкага рамонту складанага, звязанага з схематэхнікай, але ж была прадэманстравана неад'емная частка сэрвіснай справы, якая займае вельмі шмат часу. Гэта прафілактыка. А таксама тое, што называецца дэзінфекцыя.
Уявіце сабе, што падчас карыстання на ноутбуку скопліваюцца мільёны мікробаў. Там скопліваюцца аскабалкі чалавечай скуры, сліні, аскабалкі чалавечай ежы, асабліва пад кнопкамі клавіатуры, засохлая вадкасць, піва, гарбата. І з гэтай антыгігіенай трэба нешта рабіць. Трэба яе адціраць. Трэба яе адціраць хіміяй на спірту. Што і было зроблена, вы ўсё бачылі самі. На гэтым, шаноўныя мае, я буду развітвацца з вамі. Усяго вам самага найлепшага. Да сустрэчы падчас наступнага рамонту на канале Вухасервіс. І няхай вашыя дэвайсы жывуць вечна. Ікі.